У Тульскай вобласці знаходзіцца музей-сядзіба Льва Толстога «Ясная Паляна». На жаль, дом, дзе нарадзіўся пісьменнік, не захаваўся, але на гэтым месцы усталяваны невялікі каменны манумент з надпісам «Тут стаяў дом, у якім нарадзіўся Лев Миколаевич Толстой». В своей деятельности мы занимаемся не только приемом посетителей, научными исследованиями, архивными изысканиями, фондовой работой, издательской деятельностью, реставраторской. Но мы работаем в мемориальных яблоневых садах, в мемориальных лесах. У нас сохраняются те же самые ландшафты, те же самые поля, на которых Толстой сам косил и пахал. И на этих полях Толстой описывает героев своих произведений, в частности, Константина Левина. Вот эти знаменитые сцены косьбы. У галоўным доме, дзе пісьменнік пражыў больш 50 гадоў, у гасцінай заўсёды збіралася сям'я за абедзенным сталом. Тут жа Лев Миколаевич любіў гуляць у шахматы і праходзіла адна з дваранскіх традыцый – чытанне ўслых. Менавіта ў гэтым доме Толстой напісаў такія творы, як «Ганна Карэніна» і «Вайна і мір». Усе рэчы, кнігі, карціны тут сапраўдныя. Яны належалі пісьменніку або яго сям'і. У доме па-ранейшаму захоўваецца абсталяванне 1910 года, апошняга года жыцця Толстога. Одним из самых главных качеств Льва Толстого, я считаю, это мое мнение, это верность самому себе. Лев Толстой – тот человек, который никогда не лгал себе. Он к этому призывал и юношество. У него есть прекрасное обращение, оно так и называется – обращение к юношеству «Верьте себе». И вот когда человек себе верит, когда себя не предает, он, знаете, живет настоящей жизнью. Не абышлося таксама без наведвання пякарні, дзе робяць сапраўдныя тульскія пернікі. Пачаставалі, расказалі пра розныя віды гэтых прысмакаў і нават паказалі працэс стварэння.